Шчыра вітаю вас на канале Вітландскі бровар. І мы з вами зноў выжываем у Вільні. А дакладней, я спрабую высветліць, на які мінімальны бюджэт можна больш-менш бяспечна, да яшчэ і смачна, мабыць, есці ў Вільні беднаму студэнту ці эмігранту, каб не атруціцца напрыканцы. Так, а мэта гэтага ўсяго – гэта назапасіць крыху грошаў, каб набыць новае броварскае абсталяванне і радаваць вас новымі рэцэптамі смачнага хатняга піва і цікавымі лекцыямі пра яго. Калі я дапамагу вам таксама крыху зэканоміць грошаў, вы можете падпісацца на мой Patreon, спасылка будзе ў апісанні, і дапамагчы крыху мне. Буду вельмі ўдзячны. Так, пачынаем. Зараз ужо позні час, і ў мяне здарыўся начны дажор. І я вырашыў, што гэта самы лепшы час для таго, каб пакаштаваць той самы паштет, які я набыў у Рымі. Такога таннага паштету я не бачыў у сваім жыцці амаль ніколі. Паглядзім, ці я буду жывы да раніцы. Вось. З яго мы зробім некалькі буцераў. Я взял звычайны батончык, крыху масла, а запіваць мы ўсё гэта будзем гарбаткай. І таксама не проста гарбаткай, а вось такой гарбаткай з Рымі, кошт якой, калі не памыляюся, 15 цэнтаў за вось такі пачак 80 грам. Паглядзім, ці можна гэта піць. Ось. І таксама вось да гарбаткі будзе яшчэ такое печыва. Ось. Ну і, канешне, мандарынка, бо усім патрэбны вітаміны. Крыху вітаміна С на ноч не за мяне. Так, ну што, робім буцерброды. Отрутой не пахнет. Так, добра, бутеры готовые. Наливаем гарбатки. Крыху кіпню. Ну, надышоў час цудоўных адкрыццяў. Ён смачны? Насамрэч смачны. Не ведаю, каму мне падабаецца. Я, шчыра кажучы, здзіўлены. Так. Так, ну што, калі зараз яшчэ і гарбата апынецца не самай горшай у свеце. Ну, пах. Гарбата як гарбата. Слухайце, ну так можна же жыць, нават не выжываць. З дзяцінства памятаю нейкую гарбату, ці майская назвалася, ці як. Мне было гадоў 10, і гэта было немагчыма ўзяць у рот, мне падаецца. Там ці тытунем нейкім ваняла, ці то венік такі саламяны. Ну, гэта адрозніваецца. Хаця і не лепшая гарбата, якую я піў у свеце, але за 15 цэнтаў вельмі файна. Файная гарбата, цудоўны паштет. Я думаю, што гэтай вячэры ці дажор абышоўся там у некалькі цэнтаў. Ну вось так.
Дарэчы, цікава будзе падвесці нейкія вынікі пасля таго, як я зраблю меню прыкладна на тыдзень. Бо, шчыра кажучы, канешне, я гатую новую ежу не кожны дзень, бо, па-першае, я гатую ўжо па некалькі порцыяў, потым мы гэта даядаем, потым пакуль тое, пакуль сёе. Так што не атрымліваецца ў мяне кожны дзень рабіць, каб сняданак, абед і вячэра. Але ж праз нейкі час набярэцца матэрыялу, каб можна было зарабіць нейкае меню і паглядзець, колькі можа выйсці тыдзень ежы, хатняй ежы на чалавека у Вільні. Паглядзім. А пакуль буду есці далей, гэта вельмі смачна. І вам жадаю добрай вячэры. Пакуль. Дарэчы, я так быў уражаны гэтым паштэтам, што забыўся пакаштаваць першага. Вось, выпраўляюся. Пах цудоўна. Ведаеце, такое, печыва, як з дзяцінства. Сапраўднае, ўсё файна, цудоўна. Можна есці смела.